Максим Гарэцкі. Дзве душы. Раздзел 10. Іван Карпячонак-Гаршчок або Карпавіч, так звалі яго ўсе, калі пабыў у свеце, належаў да той даўняй і немалой чарады выхаджэнцаў з беларускай вёскі, которая яшчэ чакае ў літаратуры свайго пісьменніка. Чарада гэтая мае свой пачынак у дужа далёкай мінуўшчыне. Калі прадзеды нашыя то той, то гэты, не прыкутыя да свайго загону, як цяпер унукі абы-якой культураю, раптам кідалі грэчкасейства і беглі ўвесь белы божы свет шукаць волі, ці тое гамаваць свае атавістычныя пачуцці. Чарада гэтая праходзіць таксама скрозь тыя слёзныя часы, калі дзяды нашы то той, то гэты, і найбольш, як той казаў, з ганарыстых, уцякалі ад жорсткіх паноў сваіх, бадзяліся па чужой, тугою аранай старане, туляліся па розных глухіх кутках, канчалі век свой ці ў цёмных лясах, ці ўзімку на бязлюдных дарогах, на беленькай снегавой посілцы, ці ў гарадах на каменні пад плотам, калі яшчэ раней таго не накладалі галоўкаю за скарынку пушнога старасветскага хлебца. Цягнецца яна даўно з трупехлымі крыжамі і касьмі, ды згладжанымі ад доўгога часу могільнымі курганкамі, і ў тыя жалобныя ліхія гадзіны, калі беларус у белай кашулі здабываў царам сярэднюю Азію і ішоў на вечныя часы за сваю веру ў Сібір і вызваляў балканскіх браткоў з турэцкай няволі і насыпаў чыгункі па ўсяму ўсходу Еўропы. І дзе толькі, апроч хіба свае бацькаўшчыны, не капаў у горах руду, не спушчаў ваду з гнілых балот. Губіць свой стройны парадак і буяе ува ўсе бакі чарада ў астатнія колькі дзесят гадоў. Калі нарадзіўся людзей вялікі шмат, а зямля не вырасла, а ўсохла да вузенькіх, што й курыца пераскочыць шнурочкаў. Пацягнуўся тады з вёскі народ куламесаю, і хто куды. У Пецярбургі Маскву, Рыгу і Адэсу, Тыфліс і Варшаву, і ў далёкую заморскую Амерыку, дзе ёсць дзіўны горад Нью-Йорк, дзе ёсць глухія, а багатыя фермы ў немцаў і расейскіх духабораў, і дзе можна заробіць добрую капейку, хаця ж і надта цяжкою працаю. Губіць свой стройны парадак чарада ў гэнную пару, бо хлопцы з беларускай вёскі пачалі выхадзіць цяпер не толькі ў свет, а дылі і ў людзі. Школы адчыняліся, і можна было вывучыцца на пісара і на вучыцеля, на чыноўніка, а то дык і яшчэ вышэй. Ксяндзы, папы і нават ахвіцэры пачалі выхадзіць з-пад мужыцкіх стрэх. Што ж, як каму таланіла. Мікола Мартынёнак Макасей пехатой і басанож у Н прыйшоў, бо ў дарозе лапці стаптаў, але пашчасціла хлопцу. Цяпер ён Мікола Мартынавіч і вялікія мільёны мае. Іван Гаршчок, ці тое Карпавіч, па чыгунцы прыехаў у Маскву і дай жа ў ботах, што дзед перад смерцю адказаў. А не меў ён гэткай удачы, хоць і нішто сабе ў манахах жыў. Дужа псуе сабе кар'еру мужыцкі сын, калі не скора забываецца на хату бацькіну. Ташнуе тады немаведама чаго. У горадзе ходзіць, як непрыкаяны, а дамоў прыедзе, да працы ахвоты не мае. Так і прамарудзіць задарма жыццё сваё. Ні богу свечка, ані чорту чапяла, ні пан, ні нашчанец, мужыцкі брат. Іван Гаршчок быў хлопец удалы, змалку на ўсё здатны і здольны. Змалку ж ён і чытанню пісанню добра няўся. Як скончыў ён царкоўную школу, пасадзіў яго бацюшка ў школцы граматы вучыцелем. А Гаршчок, калі за што браўся, дык браўся шчыра. Замучыў дзяцей малітвамі, а бабе мужчын чытаючы ім душаспасительны лісток з дужа страшнымі малюнкамі. У п'янюгі з рота лезе вужака, пляткарка ліжа языком гарачае жалеза і да таго падобнае. І сасніў аднойчы Гаршчок, што ён вялікі нейкі праведнік ці манах.
і пачуў голас ува сне, што павінен ісці ў манастыр, у манахі, і пайшоў, папоўніў чараду. Быў ён з маладосці прыгожы, вочы зоркія, спрытныя, валасы кучаравыя, від да ўсякага чалавека спагадны і радасны. І скора і лёгка ўбіўся ў ласку да архімандрыта. Даручыў той яму стаяць ля машчэй, калі знаймуюцца багамолы, і пільнаваць, каб клалі грошы, каб не было абыякога непарадку. А манастыр быў знамяніты. Многа вялікіх паноў прыязджала сюды, асабліва з таго часу, калі забілі недалёчка ад манастыра важную асобу царскага роду. Прыязджалі князі і графы, княгіні і графіні закупляць панахвіды. І прыязджалі дзве князёўны. Любілі яны да машчэй прыкладацца. Астанавіліся недалёчка ад прыгожага паслушніка. І неўпрыцям для самога сябе паслізнуўся ён. І дайшоў да астатняй брыды. Грошы краў, цела брудзіў, а сумленне гарэлкаю заліваў. Прапаў Іван Гаршчок. Трапіў у самае басяцкае прадонне. Прачнуўся аднойчы на голых, запэцканых гразёю, шалупашкамі, слізкімі, гурковымі і кавуновымі недагрызкамі, замасленых басяцкім шкумацём палацях у начулішчы. Ляжаў паміж кудлатага чорнага базячугі і абшарпанай п'яной бабы. І нічога не памятаў. У расхрыстанай з калматымі косамі абшарпанкі цякла са шчэрбі на збітую шчаку слюня. Адной рукой баба сцяла гаршка за палу, а другую адкінула, голую, без ададранага рукава капоты. Жылаватыя брудныя ногі тарчэлі з-пад абмызганай спадніцы, звісаючы з палаццяў. Гаршчок намагаўся ўцяміць усё і абмеркаваць, але нудна было пад ложачкай, балела галава, гідзіла яго ад аблічча абшарпанкі. Дужа карціла курыць, ды не было чаго. Ён вызваліў палу пінжака, і баба заварушылася і засмактала, а кудлаты басяк скрыгаў скрозь соння зубамі. Пацягнула знізу ў разбітую шыбу з мутнога надвор'я свежым ветрыкам і прыемна асвяжыла галаву. Нылі ўсе косці, калі скрануўся Гаршчок і палез далоў. Ён агледзеўся. Начлежны дом быў повен, была самая пара сну. Стаяла густое, цёплае, смуроднае паветра. Нёсся храп, свістанне і варушэнне. У адным вугле ўзняўся глухі гоман, нейкая ваганіна, хрыпаты смех і лайба, усё паніжонымі начавымі галасамі. Пайшоў туды, каб дастаць табакі. Гэта прыйшлі з начной працы гаспадары начулішча, яе паважаныя паўсёдныя жыхары. Месца кожнага, зазначанае каменем або цэглінай замест падушкі, пуставала, бо ўсе ведалі, што тут занята і што гаспадар прыйдзе і мае права стурыць. Але на адным месцы скорчыўся блізка што голы, аброслы чорнымі валасамі дробненькі чалавекчак, не то цыган, не то армянін ці жыд. І гаспадар каменя загневаўся за гэткае зневажанне сваіх правоў. Ён злосна плюнуў, без усякай жаласці схапіў навічка, незнаёмага яшчэ з тутэйшымі парадкамі, за ногі звалок яго з палацяў і кінуў на памост, як нейкі мяшок, набіты мякінаю. Ніхто і ўвагі не звярнуў. А пабіты чорны перацягнуўся, як ніцы сабака, і заснуў проста на падлозе, слізкай і бруднай. Гаршчок папрасіў табакі ў таго, хто кідаў. Той злаяўся, падумаў, патрос у кішані і дастаў шчэпаць махоркі. Потым з маскоўскага суконнага картуза, маслянага ўжо як бот, выдраў кавалачак газетнай паперы і даў Гаршку. Падзякаваў у спіну басяку, пайшоў на двор і сеў на тумбе.
Рупліва звярнуў цыгарку і зацягнуўся прыемна і соладка. Палягчэла галава, не так нылі косці, і ён мог абдумаць сваё палажэнне. Апошнія капейкі былі прапіты. У кішані анічога. На сабе чорны пінжак, там-сям пазашываны белымі ніткамі, надзеты проста на голае цела, абшарпаныя дзіравыя штаны і стаптаныя, збітыя на нет бацінкі. Срэбраны крыжык, на который некі ў п'янога і ўжо бязбожнага Івана не паднімалася рука, бо то была памяць дзіцячых гадоў, бацькоўскай хаты і праўдзівага яшчэ да вучыцельскага і да манастырскага жыцця, гэты крыжык згубіўся. Ці адарваўся, ці яго хто адрэзаў п'янога і прапіў. Першы раз за ўсю гульбу паўстала пытанне: што рабіць? На работу нідзе не возьмуць басяка, ды і кепскі з яго работнік. Прасіць? Страшная мільганула думка. Красці? Бліснула яшчэ страшнейшая і горкая. Абчысціўшыся троху і падцягнуўшы штаны, паплёўся ён па сонных яшчэ пустых завулках на ўзбярэжную. Там ужо мялі белыя дворнікі, махаючы грамаднымі мётламі, беглі на рынак бабы з кошыкамі і цягнуліся на начлег самыя познія гулякі. Недзе далёка за заставаю ў дарыве загудзеў звон, будзячы на душы нешта колкае і балючае. Брызнула восеннае сонца па закапцелых вярхушках фабрычных каміноў, заскакала па дахах і главах і пабегла бліскучая па рэйках. З-пад трамвайнага парка заліўся дробна і звонка задрынчэў званок, і цераз раку па каменнаму мосту пабег з грукатам і гулам першы з адным-двума работнікамі вагон трама. Ціха калыхаліся сонныя лайбы на пляскучых водах ракі, а над імі трапыхаліся флажкі. І зноў загудзеў далёкі звон. Так пачыналася раніца горада. Гаршчок асцярожна і быццам сонны злез па прыступачках даўгой лесвіцы да ракі. З нейкай дзіцячай радасцю заскрыпеў бацінкамі па берагавому жвіру, адчуваючы блізкасць да прыроды, уліваючы ў людзей спакой і сілу і спадзяванне. Свежы ветрык абдуваў гарачы твар халадком. Гаршчок скінуў кепку, прыгоршчамі набіраў вады і смакуючы мыўся. Вецер уздымаў кучаравыя, даўно нячэсаныя валасы. Павесялела яму, ёлкасць чуцця пачала знікаць. А горад вясёла, як звычайна, прачнаваўся і ўсё гулчэй і званчэй гаманіў, гудзеў і званіў. Чырвонае сонца, усё болей залацеючы, узнімалася на празрыстым сінім небасхіле і залівала святлом шкло ў вокнах вышэйшых паверхаў, дахі, вывескі, дрот, вітрыны. Зазванілі недзе яшчэ. Запляскалі па бруку капытамі коні звозчыкаў, з громам і гулам цягнуліся ламавікі з доўгімі смоленымі бочкамі. Сярод гулу Гаршчок ціха ішоў бачком, каб не біць у вочы дрэнным адзеннем, і думаў, што цяпер рабіць. Паехаць дамоў к брату і сабрацца сіламі? Не выпадае. На зіму на гатовы хлеб прыйшоў валацуга, скажуць людзі. Чаму не прыходзіў раней, як меў грошы? Тады пазабыўся, што і браценнік ёсць. Так скажуць яму ў вочы і за вочы. А брат жа карыстаецца з майго паўнадзела, упіраўся другі свой голас. Аднак сам то ты не хочаш карыстаць з яго, скажуць горкую праўду. Прыйдзеш дамой, пачнеш хадзіць па лесе ды па дуброве за красою, а бульбу капаць і каноплі браць. Памажы вам, Божа, а я не хочу. Ніяк не можна ехаць дамоў. Ды на што білет купіць? Аставалася адно – пайсці да архімандрыта і спытаць, колькі рублёў, што некалі разам зараблялі.
Доўга так ішоў ён, куды ішлі ногі, а ногі давялі да сцен манастыра. 4 гады назад ішоў ён сюды адухоўнены, поўны веры і сілы духа. Ішоў, каб быць бліжэй да Бога. Цяпер ён ішоў злы і бязбожны, з непрыхільнасцю і дайжа пагардай да гэтых муроў. Будь што будзе, уголас прагаварыў ён сабе і сігнуў за чыгунную крачатую калітку. У прыдзеле адпраўлялі раннюю абедню. Зара павінен быў выхадзіць з царквы архімандрыт. Як усё да апошняй драбніцы знаёма тут было Гаршку. Няможна было ўгамаваць тую больку, той разлад прыкры, што сушыў яму сэрца, тую думку, што вось страціла ўсё тут для яго святасць, усякую духоўнасць. Яго ўжо прыкмецілі. Таўсты Паісій з чорнай як лапата барадой і бліскучай чырвонай лысінай хітра ўхмыліўся пад густыя вусы, павёўшы вокам у бок Гаршка. Дзеля чагосьці засунуў рукі за чорны кушак, выняў і зноў зірнуў з-пад кліраса на Гаршка і гудзеў басам на ўсю царкву. Худы, як шчэпка Нікадзім, палючымі глыбокімі вачамі часта калоў Гаршка з несхаванай злосцю. Прапелі ўсё, як мае быць. Пацягнуліся чорныя бабулькі цалаваць абразы, ксціліся і пільнавалі, калі пройдзе архімандрыт. Гаршчок убачыў яго, як ён, надаўшы паважнасці і святасці, нягледзячы на баб, ксціў іх і падстаўляў цалаваць свае рыжыя валасатыя рукі. Гаршчок патроху адхадзіў з чарадою да дзвярэй, дзе лаўчыўся падысці, як народ высыпле на цвінтар. Хлопчык-паслушнік, знаёмы Гаршку, вінавата скаўзануў міма, патрос чорнымі кудзеркамі і пачаў гасіць свечы. Здаецца, ён непрыкметна кіўнуў Гаршку, як бы кажучы: «І такога я люблю цябе». Не чакаючы і не просячы блаславення, падышоў да архімандрыта Гаршчок і загаварыў да яго, загарадзіўшы яму дарогу. Шыя ў архімандрыта пачырванела. Ён сцяміў, чаго той хоча ад яго. «Арыштант, сацыяліст, ідзі туды, адкуль прыйшоў!» Раптам прасіпеў ён. Гаршчок згубіў панаванне над сваёю воляю. «Я пайду, закіпеў і ён, махаючы рукамі ад вялікага абурэння. «Я пайду, але ты!» Няўзнак уз'ехаў з вы на «ты». «Калі ты не аддасі мне маіх 300 рублёў, што я заробіў, п'ючы з табою пры адправах, то ты пойдзеш яшчэ далей за мяне! Памятай Панагію! Памятай Панагію!» І для нячулага старога архімандрыта гэтыя словы былі незвычайнай крыўдаю. О, колькі клопату і страху надала яму гэтая ўцішку прададзеная Панагія! «Гукнуць паліцыю!» — ківірнуўся да паслушнікаў архімандрыт, аж шугаў ад гнеўнасці. «Гукай, гукай!» — непрытомна галасіў Гаршчок. «Я пра Панагію на ўсю Расею крыкнуў, няхай ведаюць, як рызнічыя перахоўваюць манастырскае старавечнае дабро. Не аддасцё мне маіх грошай, дык я зраблю іначай з вамі!» Неасцярожна дадаў ён якраз словы з пісьма, што пісаў архімандрыту троху раней. Надта дзікою выглядала такая праява ў царкве. Паслушнікі выпіхнулі Гаршка на цвінтар, дзе ўжо беглі 2 гарадавых. «У паліцыю, хулігана!» — быццам гусак шіпеў і гагатаў айцец архімандрыт. Вусатыя чырвоныя гарадавікі баяліся гэтага кандыдата на епіскапы, добра ведаючы яго вагу сярод паноў. Не спрачаліся і не распытваліся, схапілі Гаршка за рукі, дырганулі і павалаклі за чыгонныя крачатыя вароцы на гаманлівую бліскучую звонкую вуліцу. «Я сам, я пайду, я ж сам іду!
увесь белы ад крыўды і сораму, што ўчынілі над ім гвалт кундыячыў гаршчок гарадавым. Тыя маўчалі і цягнулі за рог вуліцы. Там агоўталіся. «Ахвота чапацца з імі», – казаў старэйшы. «Ну ты, Бабро, ідзі на пост, я адзін з ім саўладаю». Бабро усміхнуўся, зірнуўшы на мізэрную фігурку шабадранага басячугі, і пайшоў. Старэйшы Сімановіч знаў Гаршка. Яшчэ тады, калі ён быў у ласцы ў архімандрыта, раней у тую пару казначэя, а потым і рызнічага, цяпер шкадаваў яго. «Эх, Іваня, – сказаў ён, – добра я цябе знаю. Быў ты і сыты, і абуты, у гонару і з грашмі. Чаго табе было з імі сварыцца?» У Гаршка кожная жылка дрыжэла. «А цяпер, Іваня, пакінь ты іх і займіся чым колячы другім. Што табе падходзіць?» – умаўляў гарадавы. «Во да чаго дайшоў», – агледзеў ён Гаршка з гары да зямлі. «Я папрасіў у яго на дарогу, як у чалавека прасіў», – казаў Гаршчок. «Ну во што, – падумаў Сімановіч, – у паліцыю мы не пойдзем і пратакол пісаць не будзем, бо дзеля гэтага і ён павінен быў явіцца. А ну, на ўсё можа забудзецца, але каб мне не дасталося, калі хопіцца часам, то падушайся, што заўтра ў гэтую пару ты прыйдзеш да мяне. Спадзяюся, што не спытаюць аб табе, але на ўсякую прыгоду. Сам ведаеш. Служба, дзеці. Ну, раздабывай грошы, купляй білет і едзь сабе з Богам у сваю вёску». Гаршчок утупіў вочы. «Журавы там цяпер лятуць, бабы лён сцеляць, каноплі выбіраюць. Пеўня на дабіркі зарэжуць», – гаманіў з летуценем у шэрых вачах Сімановіч. Ён дастаў партманэт і штосьці поркаўся ў ім. «Дык дэкляруешся?» «Ага, дзякую вам». «Ну дык во», – замітусіўся гарадавы. «Мая рука лёгкая, будзеш мець на дарогу». І сунуў Гаршку беленькі паўрубель. «Ідзі сабе». Пайшоў на пост і яшчэ па дарозе крыкнуў: «Глядзіш, прыйдзі на ўсякую прыгоду». Астаўся быццам выніцаваны Гаршчок, варочаў у потных пальцах манету і чуў нямую прыкрасць. «Кру, кру», крукала ў вушах, як слова. Высока-высока ў небе лятуць журавы над логам, дзе бабы сцелюць лён, а каб было чысцей грабяць баграна-залатое асінавае лісце, што наляцела з лесу так далёка. Сярод гоману і звону паплёўся Гаршчок прапіваць паўрубля і ўсё болей мякчэў ад думкі, што паедзе на жыццё дамоў. А злосць так часам і падпірала яшчэ, і была балючай, дужа вострай ад зняможнасці і ўніжэння. «Арыштант, сацыяліст! Я ж табе пакажу, што я за арыштант! Я цябе дапяку!» Калі на другі дзень Гаршчок прыйшоў да Сімановіча на пост, той старанна пераксціўся. «Ну, хваліць Бога!» – сказаў ён. «А я мысліў, не прыйдзеш. Пойдзеш у паліцыю, пойдзем у паліцыю. Гукаюць, што рабіць. Гукаюць, што рабіць». Потым яго вывелі на двор, дзе стаяла цёмная карэта. Адчынілі дзверцы, упіхнулі яго туды, пасадзілі да яго жандара, замкнулі ў цямноце і некуды павязлі. Мякка каціліся бітыя рэзінаю каточкі па роўных брукаваных вуліцах, толькі пляцкалі конскія падковы, а думкі ў Гаршка заскакалі. Што хочуць зрабіць? За якія ўчынкі? Прывязлі яго ў ахранку, увялі ў раскошны пакой і пасадзілі паміж двух жандароў. Зараз выйшлі з другіх пакояў жандарскія афіцэры. Адзін меў у руках Гаршкова пісьмо да архімандрыта, у которым якраз і было тое.
Калі не аддасцё маіх грошай, зраблю іначай з вамі. І зноў пачаліся распытванні, хто, адкуль, чым займаўся, завошта меўся забіць архімандрыта, ці меў памагачых у нападзе. У турме сядзеў? Ні разу, пане палкоўнік. Афіцэру не падабалася паня. Гаршчок чутка заўважыў. Брэшаш, латруга. Ніяк не брашу, ваш скароддзе. Ага, ну мы праверым. Прывалаклі грамадны альбом з фатаграфіямі розных злачынцаў і зачалі лістаць і шукаць. Доўга цягнулася гэтая работа. Было горача і прыкра. Так, першы раз у нас і ведамасцяў з другіх гарадоў табе няма, сказаў палкоўнік. Анархіст, рэвалюцыянер, бальшавік? Папытаў яго далей палкоўнік. Гаршчок вытрашчыў вочы. Капітан усміхнуўся. Мяркуючы па яго пісьму і правапісу, пане палкоўнік. Пстрыкнуў ён па пісьму. Абодва засмяяліся. Гаршчок пачырванеў, што смяюцца з яго цемнаты. Ну, ты добра спісаў тут манастырскія парадкі. Толькі як паважыўся пагражаць? Што значыць словы? Зраблю з вамі іначай. Тое, што буду судзіцца за свае грошы, адказаў Гаршчок. Ага, так. Ну, добра. Яны пайшлі ў другі пакой і доўга рагаталі там, яшчэ раз перачытваючы Гаршкова пісьмо, перасланае ў ахранку архімандрытам. Адылі выйшлі. Ну што ж, хочаш, каб мы цябе адправілі на родзіну? Хачу, ваш скароддзе, узрадаваўся Гаршчок, думаючы, што яму дадуць бясплатны праезд, як нічога не маючаму і не вінаватаму ні ў чым. Добра, пішы, сказалі пісару і пайшлі сабе. Пісар напісаў паперу, падаў яе салдату і сказаў: у энскую перасыльную. Як у турму? Па этапу? Скалануўся Гаршчок. А то як жа, сам прасіў. Я не тое, я не хочу, узняў голас Гаршчок. Ну ўжо канец, зроблена. Вядзі яго. Доўгім і стыдным быў час да турмы сярод двух салдатаў са штыхамі, па самай сярэдзіне вуліцы, па каменню. Па этапу з салдатамі дамоў, о, сорам, сорам, мысліў Гаршчок у адчаі. Яшчэ доўга мучылі яго, пакуль прымалі ў турме, і зноў пісалі, і зноў пыталі. Цэлы дзень мінуўся, макавай расінкі ў роце не было. Потым упіхнулі ў смуродную, брудную, поўную арыштантаў камеру з палацамі. Яшчэ раз я прапаў, разважаў Гаршчок. Толькі цераз 3 месяцы, пацягаўшы, па ўсіх пунктах і турмах даставілі яго ў родны губернскі горад. І за гэты час Гаршчок шмат чаго новага для сябе пабачыў і пачуў. Не забавіўся цяпер у брата нават месяца і зноў паехаў у свет. Вывучыўся рабіць па металу і чытаў безразборна усялякую нелегальшчыну з гэткай жа стараннасцю, як некалі душаспасительны лісток. Здабыў пашану за розум свой ад таварышаў-работнікаў і стаўся Карпавічам. Але правадыры і інтэлігенты з іх характэрнай інстынктыўнай цямнасцю не мелі да яго асаблівай прыхільнасці. Чулі ў Карпавічу той гатунак людзей-самавукаў, которые хоць і вялікай высакосці даходзяць у мастацтве, палітыцы ці абы-якой навуцы, але назаўсёды застаюцца з нейкай хібаю, у самым грунтоўным, а дзеля таго неўспадзеўкі і страшна лёгка зваліваюцца часам на самы дол чалавечай думкі. Яны гэтакія нейкім дзівам сумяшчаюць у душы сваёй найлепшы, здаецца, гуманізм і найгоршае, кажацца, чалавека нялюбства, хімію і алхімію, марксізм і хірамантыю, і з аднолькавай шчырасцю веруюць у тое і другое. Багі іхныя любяць завадзіць сварку, скідаюць адзін аднаго з пасаду і робяць у галаве свайго паклонніка
незвычайны сумбур. Багоў гэных зазвычай надта многа. Але бываюць часіны, што і няма нічога. Вось тады людзі такога гатунку і вырабляюць розныя неспадзеўныя штучкі. Нікоменьку не прызнаюся, сам сабе думаў інагды Карпавіч, але чую, што ў абы-якой партыі мог бы знаходзіцца з поўнай шчырасцю. І праўда, у пачатку вайны ён троху чаго не зрабіўся самым ярым ісцінна рускім патрыётам. Потым пад уплывам сваіх знаёмых студэнтаў, свядомых беларусаў, дужа скора астудзянеў. І нічога дзіўнога, што за недаўгі час перамахнуў ён аж да бальшавіцкага лагера. У бальшавізме Карпавіч пачуў нешта блізкое, роднае і любае. Доўга шукаў, дзякаваць Богу, знайшоў-ткі, уцяшаўся дзядок і, пачуваючы дужасць і адвагу, зрабіўся нейкім пэўным ува ўсім чыста. Гаварыў з людзьмі вольна і плаўна, і быццам рос, нізенькі, з-пад сваіх сівых кучаравых валасоў. «Сячы трэба да карэння», любіў казаць і часта казаў цяпер Карпавіч, хоць і не траціў свайго паўсёднага гумару.